Да пэўнага моманту рашэнні прымаліся так званым кансэнсусам ці згодай, большасцю галасоў. Дынастыя паказала, што калі ты выбіраеш дынастыі, ты не атрымліваеш здольнага кіраўніка. То нейкі момант ён меў значна больш наяўных грошай, чым яго патрон. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас сустрэць зноў на нашых аўдыёхвалях. Сёння у нас госць, кандыдат гістарычных навук, дацэнт Скіп'ян Анастасія Анатольевна. Вітаю вас. І сёння мы пагаворым пра прычыны крызісу Рэчы Паспалітай. Як так атрымалася, што Вялікае княства Літоўскае, якое ў 16 стагоддзі мела такі залатое стагоддзе, можна так сказаць, аказалася па выніку ў глыбокім крызісе пасля заключэння Люблінскай уніі, ну і праз некаторы час у выніку яе раздзялілі суседнія краіны. Мы скончылі на тым, што ў нас быў абраны кароль з дынастыі Ваза. Гэта ўжо канец 16 стагоддзя. Такім чынам, больш-менш вось палітычны лад быў усталяваны ўжо ў Рэчы Паспалітай. І вось гэты перыяд бескаралев'я, калі ў нас змяняліся каралі з розных дынастый, ён скончыўся. На гэты момант так. Праўда, што нельга сказаць, што ў нас гэта крызісныя праявы, гэта 16-17 стагоддзя, наадварот, сістэма набірае абароты, яна дастаткова добра працуе, правы шляхты сапраўды вельмі пашырыліся, так званыя залатыя шляхецкія вольнасці, так, што яны сабе ўяўлялі. І рэгулявалася гэта рознымі заканадаўчымі актамі, асобнымі каралеўскімі прывілеямі, зразумела, і статутам. Першая гэта, канешне, была перацярпімасць, рэлігійная роўнасць. Якраз спачатку быў прыняты прывілей у Вялікім княстве Літоўскім берасцейскі, а толькі потым падчас канфедэрацыі ўвайшоў ён у заканадаўчыя зборнікі пра тое, што уся шляхта, нягледзячы на сваё веравызнанне, мае роўны доступ да ўсіх урадаў. Да ўсіх службовых адміністрацыйных пасадаў. Пасадаў, так. Нягледзячы на то, ты праваслаўны, пратэстант ці католік, тое, чаго не змаглі дабіцца за 2 стагоддзі праваслаўныя, так, фармальна адмяніць вось гэтыя абмежаванні ці прэферэнцыі для католікаў, змаглі зрабіць пратэстанты, такім чынам ураўняўшы ўсе хрысціянскія канфесіі ў правах. Акрамя таго, ніводны шляхціч не мог быць пазбаўлены волі без рашэння суда. Гэта асабістая недатыкальнасць, гэта было дастаткова важна для іх. Потым шляхта мела права непакаранае, так, то есть гэта не лічылася дзяржаўнай здрадай, на ўзброенае выступленне супраць караля, так званую канфедэрацыю ці рокаш, калі кароль парушаў яе правы. Ну, напрыклад, пачынаў рэлігійны ціск, ці абвясціў новы падатак, ці нейкім чынам яшчэ вось гэта Генрыхава артыкула, так, і ці тое, што было напісана ў заканадаўстве, было парушана. Гэта было дастаткова для таго, каб пачаць рух супраць караля і прымусіць яго да выканання закону. За шляхты замацоўвалася выключнае права на зямельную ўласнасць. Ну, зямельную ўласнасць мелі яшчэ і гарады, але мы маем на ўвазе ў сельскай мясцовасці. Толькі шляхта мела палітычны права ці права голасу прыняцця рашэнняў праз сістэму соймікаў, праз сістэму сойма. Шляхціш мог быць выбраны, напрыклад, у судовай сферы, як на павятовым узроўні, гэта павятовы земскі суд ці гродскі суд замкавы, пры тым, што кандыдатуры выбіраліся на сойміках, а потым з 4 кандыдатаў выбіраў кароль і зацвярджаў кагосьці аднаго. І гэта ўжо была пасада пажыццёвай ці да моманту пераходу на іншую пасаду. То есть спалучаць, бывала, што спалучалі, але звычайна каля аднаго ўзроўня яны перадаваліся каму-небудзь іншаму. На тых жа сойміках абвяшчалася права, знакамітае права ліберум вета, так, ці адзінагалоснага забароны, ці я забараняю. То есть тое, што ўсе рашэнні сойма, якія запісваюцца ў Канстытуцыю, якія набываюць моц закона, павінны былі быць прыняты адным голасам. Ну, то есть адзінагалосна, без супярэчання нават адной асобы. Ну так, то бок, як мы казалі ў мінулы раз, што гэта не проста, каб усе дэпутаты, тому што дэпутаты былі прадстаўнікамі павету, гэта была гарантыя, што ўся тэрыторыя дзяржавы, усе паветы дзяржавы падтрымліваюць гэта рашэнне. Атрымліваецца так. Так. І нягледзячы на тое, што насамрэч гэтае права існавала яшчэ з пачатку 16 стагоддзя, але да пэўнага моманту рашэнні прымаліся так званым кансэнсусам ці згодай, большасцю галасоў, то есть так больш дэмакратычным шляхам. Але вось якраз да сярэдзіны 17 стагоддзя паступова вось прыйшлі да замацавання ці да выкарыстання гэтага права ліберум вета, якое, як лічыць
і лічылі і самі палітычныя дзеячы самой жа Рэчы Паспалітай, і гісторыкі больш позняга часу, стала адной з прычын заняпаду Рэчы Паспалітай, прычынай таго, што краіна перастала існаваць. Бо яе выкарыстанне прывяло да таго, што рашэнні проста не прыймаліся. І вось якраз мы можам пагаварыць у тым ліку і пра гэта. Насамрэч, прычынамі крызісу было шмат. Гэта неўдалая знешняя і ўнутраная палітыка, якая правакавала у нас рэлігійныя канфлікты, якія правакавала грамадзянскія канфлікты, так, напрыклад, знакамітая казацка-сялянская так званая вайна, якая фактычна на гэтай тэрыторыі была грамадзянскай для Беларусі. Таму што па рэлігійнаму прынцыпу маглі падзяліцца шляхта, выступала з аднаго і з другога боку. І можна нават, хутчэй нам сказаць, брат на брата, так, таму што сяляне і мяшчане, то есть удзельнічалі ўсе сацыяльныя слаі, тым, што яны удзельнічалі з абодвух бакоў. Да гэта дадаецца яшчэ ў нас вайна з расійскай дзяржавай, якая паглыбляе, зразумела, любыя ваенныя дзеянні нацягнуць з сабой эканамічны крызіс, яны цягнуць з сабой дэмаграфічны крызіс. У гэты жа час пакацілася хваля эпідэмій, чумы, якія прыйшлі, у тым ліку з Расіі, гэта 54-55 гады, потым у 60-е гады. І ўсё гэта не найлепшым чынам адбіваецца на сітуацыю ў краіне. У выніку гэта спрыяла таму, што шляхта станавілася менш самастойнай у сваім паўсядзённым жыцці. Шляхта, як і сяляне, жыла з зямлі. Так? Пакуль ёсць сяляне, якія на яе працуюць, яны атрымліваюць прыбытак. І добры гаспадар ніколі не будзе прыцісняць сваіх сялян, таму што, выціснуўшы ўсё з іх за 2 гады, ён нічога не атрымае праз 5. Таму добры гаспадар, ён жыў у ладзе, то есть са сваімі падданымі для таго, каб мець дадатковы прыбытак, то есть ён праводзіў нейкае рэфармаванне, ён сам укладаў нейкія грошы, ён быў зацікаўлены, чым лепш жыве селянін, тым лепш жыве пан. Але сітуацыя склалася такім чынам, што ў нас гэтыя землі абезлюдзілі. То есть няма каму працаваць на зямлі. Шмат насельніцтва загінула, выехала, пераехала і гэтак далей. Значыць, шляхціч застаецца без сродкаў да існавання. Ён вымушаны ісці на службу. На службу он ідзе да таго, у каго гэтыя грошы ёсць. Напрыклад, да магнатэры ці да паноў. Але калі ён ідзе на службу, ён становіцца залежным ад свайго гаспадара, і значыцца, у нас вось гэтая сістэма, калі кожны выехаў на соймік, прыняў рашэнне, прагаласаваў і так далей, яна пачынае даваць збой. Яна пачынае даваць збой, таму што яны не разглядаюць, што патрэбна для павета, яны прымаюць тое рашэнне, якое патрэбна для іх пана. І калі мы глядзім на рыторыку лістоў ці нейкіх выступленнях на соймях і так далей 16-17 стагоддзя, там для магнатэры на першым месцы была служба айчыне, служба той жа Рэчы Паспалітай, так, ці рэспубліцы, ці агульнай справе. А толькі потым інтарэсы роду. То есть спачатку мы абараняем межы, мы абараняем краіну, а потым ужо паклапоцімся пра сабе. Тут жа у другой палове 17 стагоддзя на першае месца выходзяць інтарэсы роду. І ўсё роўна, што будзе далей. Да таго ж, дзякуючы гэтым зменам улады, у нас склалася такая сітуацыя, што вялізны дзяржаўны дэфіцыт. Ян Казімір Ваза казаўся не вельмі здольным манархам. Ён, акрамя таго, што дапусціў шэраг войн, якія скончыліся не вельмі ўдала, разабаванне эканамічнага заняпаду краіны. Ён у выніку расцэньваў усе тыя скарбы, якія назапасілі яго продкі, і таксама і дзяржаўны скарб, як свой уласны. І распараджаўся ім адпаведна. І апошнім момантам, апошняй такой кропкай стала тое, што ён заклаў каранацыйныя каштоўнасці і грошы фактычна пусціў на ўласныя патрэбы, а не на патрэбы дзяржавы. І збег такіх абставін, розных прычын, то есть фактычна яго абвінавацілі ў крадзяжы, як звычайнага злачынцу, як злодзея, які залез у гэты скарб. Дарэчы, чаму мы не маем каранацыйных каштоўнасцяў, напрыклад, за 16-17 стагоддзя, таму што яны былі прададзены і пераплаўлены. Гэта стала адной з прычын таго, што гэта адзіны выпадак у гісторыі Рэчы Паспалітай Вялікага княства Літоўскага, што манарх быў звергнуты, ці яму быў абвешчаны вотум недаверу, і ён быў пазбаўлены сваёй пасады і быў вымушаны разам з сваёй сям'ёй выехаць за межы Рэчы Паспалітай, і ён скончыў жыццё ва Францыі. І якраз краіна апынулася вось у такой сітуацыі, што прэтэндэнта няма на трон. Што рабіць далей? Дынастыя паказала, што калі ты выбіраеш дынастыі, ты не атрымліваеш здольнага кіраўніка. Што наколькі паспяховым палітыкам быў яго бацька і, умоўна кажучы, яго брат, то наколькі неўдалымі сваімі дзеяннямі можна загнаць краіну ў крызіс. Ну так, часам прырода адпачывае. І
было вырашана перайсці да традыцыі, вярнуцца да традыцыі выбарных каралёў, але пажадана арыентавацца ўжо на мясцовых ураджэнцаў, не прыцягваючы ні Габсбургаў, ні французскіх, напрыклад, расійскіх кандыдатаў. І настае эпоха якраз выбарных каралёў Міхала Вішневецкага, Яна Сабескага. Але зноў жа, для таго, каб утрымацца на троне, яны павінны былі шукаць падтрымкі тых, хто меў зямлю, хто меў уладу. Акрамя таго, супраць Яна Сабескага выступае вельмі моцныя палітычныя сілы на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, і за ўвесь час свайго кіравання ён ніводнага разу не быў на гэтай тэрыторыі. Ему ўвесь час перашкаджалі прымаць нейкія рашэнні. У выніку гэтая сістэма. Кароль прызначае урадніка, ураднік разбірае, напрыклад, судовыя справы, так, прымае рашэнні і так далее, яна аказалася зламанай. Соймікі выстаўляюць сваю кандыдатуру, яны збіраюць, так, а далей механізм прыняцця рашэнняў парушаецца. У 1669 годзе нас першы раз быў сарваны сойм. Мы ведаем, што гэта было спрэчнае пытанне, вельмі часта ўзгадваюць у нас іншую дату, 1652 год, ці выпадак з Янам Сіцынскім, і тут якраз мы павінны паразмаўляць пра гэтыя палітычныя ці прававыя калізіі. Трэба сказаць, што права ў Вялікім княстве Літоўскім і ў Рэчы Паспалітай яна дзейнічала па прынцыпу заявительна. Гэта значыць, што не было паліцыі, не было надзорных нейкіх органаў. Калі злачынства ажыццявілася, калі хтосьці абвясціў пра гэта ці звярнуўся ў суд, тады прызначаецца следства і ідзе пакаранне. Калі ніхто не абвясціў, значыцца, усё добра жывуць у тых абставінах, якія склаліся. Тое самае і з соймам. Працягласць сойма, яго паўнамоцтвы, яго склад, гэта было ўсё прапісана. Гэта было рэгламентавана, і ніводны сойм не мог працягвацца больш за 6 тыдняў. Ён складаўся, як мы памятаем, з 2 частак. Гэта сенат, то есть гэта міністры ці тыя людзі, якія адказваюць за паўсядзённую дзейнасць краіны, гэта канцлеры, падскарбі, гетманы, якія адказваюць за вайсковыя справы, маршалкі дворныя, якія адказваюць за функцыянаванне двара монарха і так далей. Ваеводы, якія адказваюць за тэрытарыяльныя адзінкі, за іх абароназдольнасць і так далей, кашталяны, якія кіруюць найбольш значнымі такімі замкамі, напрыклад, сталічнымі, так? Яны складаюць сенат, то есть гэта пажыццёвыя такія ганаровыя ўрады, кіруючыя, так? І ёсць у нас пасольская ізба, якая складаецца яна мяняецца на кожным сойме, складаецца па 2 паслы ад кожнага павета, адсюль і пасольская ізба, так? Вось калі яны злучаюцца ўсе разам, з каралём 3 стана, монарх, сенат і пасольская ізба, яны прымаюць рашэнні. Павестка вядома нам загадзя, і таму што яна рассылаецца па паветах, абмяркоўваецца, там пішуць інструкцыі, потым з гэтымі інструкцыямі вяртаюцца на сойм. І вось якраз на працягу 6 дзён сойма яна павінна быць прынята. Акрамя таго, існуе такі пункт рэгламента, мы потым да яго вернемся, ён вельмі важны у нас для канца 18 стагоддзя, што калі сойм, калі ўсе з'ехаліся, але пасяджэнне не адкрыта на працягу 3 дзён, сойм распускаецца. Праца не пачалася, значыцца, згоды няма, павестка дня адвяргаецца, і, калі ласка, пачынаеце наступную працэдуру. А наступную працэдуру пачаць не так проста, таму што кароль можа склікаць толькі экстраардынацыйны сойм, то есть калі некая вялікая патрэба, напрыклад, на краіну хтосьці напаў. А так, звычайна, гэта ўсё ішло па кроках раз у 2 гады, раз у 4 гады, па меры неабходнасці. То есть патрабуе часу. Так вось. І тут аказваецца, гэта выпадак з Янам Сіцынскім. Тое, што прыпісваюць у 1652 годзе, не паспелі абмеркаваць усю павестку дня ў вызначаны законам тэрмін. І сейм быў павінен скончыцца. Там шэраг пытанняў адмыслова зацягваліся да разгляду. Вось. І тады, калі пачалі патрабаваць, каб заседалі і далей, Ян Сіцынскі устаў і сказаў, што я не згодны. Сойм скончаны, час скончаны, а паколькі мы не дасягнулі кансэнсуса, мы не маем права законна працягваць яго далей, наше гэта пытанне павінны проста адкласці да наступнага сойму. Тым не менш, рашэнні не былі прыняты, вось таму склала ўяўленне, што ён быў сарваны. Ён быў не сарваны, ён быў скончаны ў вызначаны законам тэрмін. То бок гэта было сканчэнне сойма цалкам законнае. Цалкам законнае, так. А вось якраз спроба яго прыцягнуць на незлічоны час. Гэта якраз і было парушэнне. Вось. А ўпершыню якраз супрацьзаконны, сойм быў сарваны ў 1669 годзе.
тады калі кіеўскі пасол Ян Александр Элізары якраз ускочыў, выкрыкнуў: я забараняю, так, і праца сойму была спынена, канстытуцыя не была прынята, нашто ніводнае рашэнне таксама не было прынята. А ў мінулы раз там толькі не былі прыняты тыя пытанні, якія не былі разгледжаны. А тут усё ў комплексе. Усё ў комплексе. Гэта значыцца, што ўсё пытанне не вырашана. І вось такім чынам пачынаюць зрывацца сойм за соймам, сом за соймам. У тым ліку не разглядаюцца пытанні прызначэння судовых ураднікаў. На месцах нельга вырашыць спрэчныя пытанні. А шляхта вымушана звяртацца да апеляцыйнага суда. Справа тым, што яшчэ ў 80-е гады, ў 1581-82 годах быў створаны вышэйшы апеляцыйны шляхецкі суд. А гэта трыбунал, ці галоўны трыбунал Вялікага княства Літоўскага, куды зноў жа суддзі выбіраліся на сойміках. І ў выніку увесь цяжар вось гэтай судовай сістэмы патрапіў на плечы вось гэтых дэпутатаў трыбунала ці суддзяў. І замест таго, каб яны разглядалі толькі апеляцыі, яны вядуць усе судовыя справы. Разумела, гэта таксама не прыводзіць да лепшых. Вось атрымліваецца, судовая сістэма прабуксовая, заканадаўчая сістэма не працуе, таму што соймы зрываюцца, а зрываюцца на таму, што шляхта аказваецца залежна ад магнацкіх груповак, так, і кіруецца ўжо не інтарэсамі зямлі ці павета, не інтарэсамі дзяржавы, а інтарэсамі вось гэтых магнацкіх груповак, якія вядуць барацьбу за ўрады, за землі і за ўплыў на караля. І ад якіх яны залежныя. І ад якіх яны залежны. На якіх яны фактычна працуюць. Тут яшчэ, наколькі я ведаю, вялікі момант у тым, што вось гэты разрыў паміж магнатамі і нават сярэдняй шляхтай, ён быў вельмі-вельмі вялікі. Ну, пакуль нармальна працавала эканоміка, пакуль яны маглі атрымліваць прыбытак з зямлі, гэта не было настолькі, скажем так, важна, то есть кожны жыў у сваёй нішы, яны забяспечвалі сабе, забяспечвалі сваіх дзяцей, так, сваіх родных, дзякуючы службе, напрыклад, на пана, яны маглі атрымаць дадатковую зямлю, дадатковы маёнтак, дзякуючы таму, што яны атрымлівалі нейкі такі званы грамадскі аванс, ці яны займалі пасады на павятовым узроўні ці на ваеводскім. Яны таксама атрымлівалі за гэта заробак. Трэба разумець, што дзяржаўная служба была не бясплатнай. Бясплатнай для іх. Была бы вайсковая служба, яны за гэта мелі землю. Ну, таксама не бясплатна. То есть, калі яны несуць ваенную службу, то яны не маюць права фармальна валодаць зямлёй. То есть, усё гэта аплочвалася. І, напрыклад, пісар судовы ці суддзя, ну, конечно, в залежнасці ад памераў павета, ад колькасці зваротаў на суд, яны мелі дастаткова добры прыбытак. Асабліва, калі на гэты момант ён яшчэ выконваў нейкія функцыі, напрыклад, пры двары магната, ну, кіраваў нейкім маёнткам, ці аказваў паслугі, то нейкі момант ён меў значна больш наяўных грошай, чым яго патрон. Ён даваў магчымасць, чым лепш ты служыш, чым больш ты актыўны палітычны, чым больш ты актыўны ці добры спецыяліст, тым больш ты атрымліваеш. А вось якраз вось гэты эканамічны крызіс вельмі ударыў па гэтай сістэме, а немагчымасць, адсутнасць манарха, зрывы соймаў парывае гэты ланцужок магчымасці заняцця прыстойнай пасады і атрымання ўжо як бы грошай з гэтага ўраду. І гэта ўсё ў выніку прыводзіць да разумення таго, што так далей жыць нельга. Фарміруюць розныя палітычныя партыі, супрацьстаяння паміж якімі прыводзіць да грамадзянскай вайны ў канцы 17 стагоддзя, якраз і як бы крышачку суцішэння барацьбы магнацкіх груповак, але вынікам яе становіцца актыўнае ўмяшальніцтва суседніх краін ужо ва ўнутранай справы, таму што сваімі сіламі справіцца яны не маглі. Яны актыўна пачынаюць прыцягваць знешнепалітычных саюзнікаў, у першую чаргу суседзяў, так, гэта Расія, гэта Прусія. Вынікам становіцца ўцягванне краіны спачатку ў паўночную вайну, а потым і нарастанне прысутнасці замежнай палітыкі, ну, праз грошы, пазней там праз вайсковую прысутнасць на тэрыторыі Рэчы Паспалітай і паглыбленне вось гэтага палітычнага крызісу. Ну і сканчэнне гэтай гісторыі мы ведаем. На жаль, гэтая дзяржава перастала існаваць. Дзякуй вялікі, Анастасія, за расповед. Было вельмі цікава. Хочацца, каб нашыя падкасты ў наступны раз скончваліся больш аптымістычна. Але аптымістычная гісторыя сённяшняй нашай тэмы ў тым, што ўсё ж такі, не гледзячы ні на што, сістэма некаторы час працавала. Так, сапраўды сістэма была добра прадуманая. Калі б людзі былі зацікаўлены ў дабрабыце дзяржавы, яна, магчыма, бы наадварот узнесла на больш высокі ўзровень.
Дзякуй вялікі яшчэ раз за расповед. Спадзяюся, гэта наша не апошняя сустрэча, таму, шаноўныя слухачы, думайце не толькі пра сябе, а і пра дабрабыт свайго павету. Да пабачэння, Анастасія. Выбачэнне. А я нагадваю вам, што у нас ёсць соцсеткі, у нас падкаст нашы, ён размешчаны на ўсіх папулярных платформах. Я яшчэ раз вельмі дзякую нашым патронам на платформе Patreon. Мне вельмі прыемна бачыць вашу падтрымку. Хаця мне прыемна бачыць усё, і ваши лайкі, і рэпосты, і каментары. Я ўсё чытаю, ўсё гляджу. Усё гэта вельмі натхняе на далейшую працу. Да новых сустрэчаў на нашых аўдыёхвалях.